Як вы ведаеце, ёсць, напрыклад, гэтае перакананне, што вось трэба жанчыну павярнуць вось у хату, у сям'ю, каб яны не займаліся працай. Но ведаеце, жанчыны яны не працавалі выключна ў некаторых сем'ях Амерыкі 50-х гадоў. А перад тым і пасля жанчыны заўжды нейкай працай цяжкай вельмі часта займаліся. Ну, будь-якія прыхільнікі такіх аўтарытарных рухаў, якія за традыцыі, гэта мадэрнізацыйныя рэчы, якія спрабуюць навязаць вам свае фантазіі. Бо хочаце верце, хочаце не, у адрозненне ад тых, хто ставіць зараз крыжакоў на аватаркі, крыжакі расістамі не былі. Гэтая спроба ўзяць інструментарый дзяржавы і ўсіх павярнуць да нейкага стану, які вы лічыце нармальны. Ну, гэта вельмі мадэрнізацыйныя пункты гледжання. Бо людзі мінулага, яны ўвогуле адрозніваліся ад нас такой сціпласцю. Таксама адсутнасцю інструментарыя, каб уводзіць у жыццё нейкія таталітарныя сістэмы. Чалавек сярэднявечча, ну, ён асабліва не лічыў, што ў ягонай моцы тут, ну, неяк павярнуць назад гэты рух грамадства, скажем так. Каб быць супраць прагрэсу, вам у першую чаргу трэба верыць, што ідзе грамадства наперад. А гэта ўвогуле не тое, як традыцыйныя грамадствы ўвогуле-то думалі ў першую чаргу. Напрыклад, Платон, ягоныя перакананні пераймала шмат сярэднявечных філосафаў. Платон увогуле лічыў, што грамадства рушыць па спіралі на ніз. Бо згодна з Платонам найлепшае было раней, а мы паўтараем то же, што было раней, але яно шторазу ўсё горш і горш. Але Платон не прапаноўваў павяртаць гэтыя добрыя часы. А вось ідэя ўсіх прымусіць вось жыць згодна з нейкім ладам жыцця мінулага, які вы лічыце лепшы, гэта менавіта уласціва выключна сучасным грамадствам, пачынаючы ад рэнесанса, дарэчы, ад 16 стагоддзя. Усё гэта адбываецца акурат пасля сканчэння сярэднявечча. У сярэднявеччы чагось такога не было. Царква магла там унутры сябе такія рэформы праводзіць таксама на падставе таго, каб наблізіць сябе да нейкага ідэалу мінулага, але ну, гэта была рэформа інстытуцыі, гэта не была спроба стварыць нейкую таталітарную сістэму, у якой вы абсалютна кожную асобу прымусіце жыць так, як вы лічыце было лепей раней.